Ласка за лаской. Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа, і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого, нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоим. Вось Бог допомагає мені, Пан підтримує життя моє, охотно буду складати ахвяру Тобі і буду славити ім'я Твоє, бо добре яно. Этими словами антифони на уваход розпочинаємо нашу ділу Святої Мши у 16-ту звичайну неділю в бягучим літургічним годі, на якій сердечно усіх вітаю і запрошую до супольної молитви. І так, не тільки з обов'язку, але, напевно, з потреби серця, з відказності перед Богом і тим жаданням споткатися з Богом, приходимо сюди, в це святое місце, на святую Імшу. Каб, як сьогодні будемо чути у Євангелії, Єсус говорить своїм учням, які прийшли до Його: «Ідіть і відпочніть трохи». Так само і ми приходимо сюди після тижня праці, наших обов'язків, трудностей, приходимо, каб відпочити у Богу, каб відпочити у Єсусі Христі, удільничуючи у святої Імші. Узбудзім цяпер інтенції, з якими прагнем молитися, складаючи ту найсвятейшую ахвяру,
Я малюся у інтенції святої пам'яті Чеслава Матюкевича у наступним дні святої імши Григоріанської. Каб мы годна могли скласти эту найсвятейшую ахвяру, перапросим теперь Бога за все наши грехи и слабости. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь.
Святым в хвале Бога Отца. Всемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих и помножаю их дары Своей ласки, каб с живой верой, надеей и любовью яны завсёды верно заховывали Твои заповеди праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Гора пастирам, які губять і розсейвають овечок паші моєї, каже пан. Тому так каже пан, Бог Ізраїля, про пастирів, які пасвять народ мой. Ви розсеяли овечок моїх і розогнали їх, не клопотилися про їх. Вось я покараю вас за зло учинків ваших, каже пан. Я зберу ацалелых овечек моих з усіх земляў, у якія прагнаў іх, і вярну іх у аўчарню іхнюю, і будуць пладзіцца і памнажацца. І пастаўлю над імі пастыраў, якія будуць пасвіць іх. І больш не буду палохацца і баяцца, і ніхто не згубіцца, кажа пан. Вось настануць дні, кажа пан, я буджу для Давіда парастак справядлівы, і запануе кароль. І будзе ён мудрым, і будзе чыніць правасуддзе і справядлівасць на зямлі. У дні ягоныя збаўлены будзе Юда, а Ізраэль будзе жыць у бяспецы. І вось імя ягонае, якім будуць называць яго Пан, наша справядлівасць. Гэта Слова Божае. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго. І пасялюся я ў доме Пана
Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, цяпер у Христе Єзусе ви, якія калісьці былі далёка, сталіся блізкімі дзякуючы крыві Христа, бо Ён мір наш, які учыніў адно і другое адзіным і мур варажосці, што падзяліў, зруйнаваў у целе сваім, а закон запаведзяў знішчыў навучаннем, каб з двух стварыць у сабе аднаго новага чалавека, усталёўваючы мір і ў адным целе зноў прымірыць адных з другім, з Богам праз крыж, збавіўшы на ім варажосць. І прыйшоўшы, Ён абвясціў мір вам, які далёка, і мір тым, якія блізка. Бо праз яго мы, адны і другія, маем доступ у адным духу да Айца. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Овечки мои слухаюць голос мой, кажа Пан, і я ведаю іх, і яны ідуць за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час сабраліся апостолы каля Езуса і расказалі яму ўсё, што зрабілі і чаму навучылі. І ён сказаў ім: «Пайдзіце адны ў пустыннае месца і крыху адпачніце, бо так шмат людзей прыходзіла і адыходзіла, што нават не было ім калі паесці. І адплылі яны ў пустыннае месца на чаўне адны. І ўбачылі, што яны адплылі, і шмат хто, даведаўшыся, пешкі збегліся туды з усіх гарадоў і апярэдзілі іх. Выйшаўшы, Езус убачыў мноства людзей і злітаваўся над імі, бо яны былі як авечкі без пастыра, і пачаў іх вучыць многаму». Гэта слова Пана. Паважаныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, пасля прошлай нядзелі, у якой разважалі над Словам Божым, над тым, як Езус высылаў сваіх вучняў, каб неслі Слова Божае, каб навучалі, каб спаўнялі сваю місію, каб працавалі, каб служылі на жніве панскім. Паважаныя, сёння бачым гэты вынік, бачым гэты рэзультат, калі вучні пасля працы, пасля службы, пасля спаўнення свайго паклікання, спаўнення сваёй місіі вяртаюцца да Езуса, вяртаюцца да свайго месіі, вяртаюцца да свайго настаўніка і дзеляцца тым, што пабачылі, дзеляцца тым, што ім удалося зрабіць, дзеляцца тым, чаго ім удалося навучыць тых людзей, да якіх яны былі пасланыя праз Езуса Хрыста. І гэта вялікая радасць са стараны вучняў, але таксама вялікая радасць, напэўна, са стараны настаўніка, са стараны Езуса Хрыста, які, звяртаючыся да сваіх вучняў, якія да яго сёння прыходзяць, гаворыць: «Ідзіце і крыху адпачніце у пустынным месцы адны. Ідзіце, адпачніце, маеце да гэтага права». І так можна сказаць, бо яшчэ перад вамі шмат да работы, яшчэ перад вамі шмат да здзейснення. Гэтаму павінны вы адпачыць, павінны вы набрацца гэтай сілы. Паважаныя, і з гэтай пашанай да сваіх вучняў Езус адносіцца. І таксама, так як зазначылі на пачатку святой імшы, і мы, дарагія браты і сёстры,
пасля тыдня працы, пасля тыдня спаўнення нашых абавязкаў і перад Богам, і перад людзьмі, у супольнасці, у сем'ях сваіх. Таксама сёння, можна так сказаць, прыходзім да Езуса. Прыходзім да Езуса, як у гэтым сённяшнім Евангелі вучні. І можна сказаць так, у сваіх малітвах, у сваім звароце, стоячы перад Езусам, дзелімся тым, што нам удалося зрабіць, што мы патрапілі зрабіць, што мы змаглі зрабіць, у чым удасканаліцца, што змяніць у сваім жыцці, чаго дапамагчы змяніць другім людзям, сваім блізкім, у сваіх сем'ях, чаму ўдалося нас навучыць кагосьці сваім прыкладам, сваім словам. І таксама можа так са скрухай у сэрцы, можа так са схіленай галавой таксама стаць у праўдзе, што можа шмат чаго і не ўчынілі праз сваю ляноту, праз сваё занядбанне, праз сваю ігнаранцыю, неахвоту. І паважана, але сёння, прыходзячы на гэта святое месца, Езус да кожнага з нас таксама гаворыць: адпачніце. Адпачніце ў гэты дзень, цяпер, у гэтым святым месцы, у гэтай святыні. Адпачыце ува мне, гаворыць Езус. Адпачніце. Перад вами яшчэ шмат задання, перад вами яшчэ шмат таго, што вы павінны рабіць і далей ісці і працаваць на гэтым жніве панскім. Паважаныя, і з гэтай павагай Езус адносіцца, заўважце, да вучняў сваіх, але таксама з гэтым шацункам і павагай адносіцца да гэтых людзей, якія даведаліся таксама, што вучні з Езусам адплылі адны, каб адпачыць, і прыходзяць зноў, прыходзяць, бо прагнуць пазнаць Езуса, бо прагнуць падзяліцца якімісьці бедамі, турботамі, таксама радасцямі, папрасіць аб гэтае благаслаўленне, аб эту ласку, аб эту дапамогу Езуса. І таксама з этой пашанай Езус звяртаецца і да гэтых людзей, злітаваўся над імі, бо яны як авечкі без пастыра, і распачаў зноў навучаць іх многаму. Паважаныя, Езус Хрыстус, добры пастыр, аб якім сёння спяваем у рэспансарыйным псальме. Ён добры пастыр, у якім кожны не будзе мець нястачы. Ён з'яўляецца пастырам над пастырамі. Ён з'яўляецца прыкладам нясення гэтай добрай навіны Слова Божага усяму народу, усім людзям. І сёння ў асаблівы спосаб кожны з нас няхай бярэ прыклад з Езуса Хрыста, бярэ прыклад гэтай адвагі, бярэ прыклад гэтай ахвярнасці, бескарыслівасці, жадання пацешыць сэрцы людзей, дапамагчы людзям, дапамагчы гэтым авечкам, якія, можа, затраціліся дзесьці, адышлі ад пастыра. Бо калі адходзім, браты і сёстры, ад Езуса Хрыста, то мы як авечкі без пастыра. І не ведаем, куды ісці. Выдаецца, кудысьці ідзём, штосьці робім, кудысьці стрэмімся. Але так, каб напэўна, то такой пэўнасці, напэўна, няма. Павінна быць у нашым жыцці той, хто гэтую дарогу, гэты шлях указаў бы нам. І гэтым добрым пастырам з'яўляецца Езус Хрыстус. І для нас, як для святароў, і для кожнага чалавека, для кожнага вучня Езуса Хрыста, выбранага праз хрост на гэтае жніво Пана нашага Езуса Хрыста. Поэтому, браты і сёстры, няхай Езус Хрыстус будзе для нас гэтым прыкладам, каб мы ніколі не адходзілі, каб мы ніколі не сапраўды не адышлі ад гэтага свайго задання, свайго паклікання, каб, не дай Бог, гэтыя словы, якія сёння мы чуем з першага чытання, з вуснаў прарока Ераміі, каб яны, гэтыя словы, не краналіся нас, а менавіта гэтыя словы, такія суровыя, моцныя, скіраваныя да пастыраў, гора пастырам, якія губяць і рассейваюць авечак пашы маёй, кажа Пан. Гора гэтым пастырам.
І, браты і сёстры, каб гэтыя словы не краналіся нас, мы павінны адказна і уважліва слухаць гэта добрага пастара Езуса Хрыста, каб не было гора нам, і нам, святарам, і таксама бацькам, якія з'яўляюцца пастарамі сваіх дзяцей, бабулям і дзядулям, якія з'яўляюцца пастарамі сваіх дзяцей і унукаў, каб гэтыя словы не краналіся нас, што гора вам, што вы губіце і рассеиваеце праз свой недобры прыклад, праз сваё недобрае навучанне, праз сваё згаршэнне. Гора вам. Паважаныя, і гэта словы Бога скіраваныя ў наш адрас. І разумеючы гэтую праўду, разумеючы гэтае сваё пакліканне, мы павінны сябе матываваць да таго, каб сапраўды быць гэтымі добрымі пастарамі, быць добрымі пастарамі як святары, быць добрымі пастарамі як бацькі, быць добрымі пастарамі таксама як дзеці, як гэтыя авечкі, якія павінны быць паслухмянымі, каб сапраўды з гэтай радасцю, з гэтым такім жаданнем прыйсці да Езуса Хрыста і дзяліцца тым, чаго я змог дабіцца, чаго я змог навучыць, чаго я змог даць сваім блізкім, праз свой прыклад, праз сваё слова, праз сваё жыццё, праз сваё сведчанне, праз сваё жыццё і пацверджанне сваёй веры. І няхай кожны з нас, беручы прыклад з Езуса Хрыста, удасканаліваецца ў гэтай адказнасці, у гэтай бескарыслівасці, у гэтай ахвярнасці, у гэтай цярпялівасці, у спаўненні свайго паклікання, у спаўненні свайго задання, сваёй місіі, як вучня Езуса Хрыста, нясення добрай навіны, адпачыўшы тут, у гэты святы дзень, набраўшы гэтай сілы і далей, несці гэта Слова Божае, дзяліцца сваёй верай там, за дзвярамі касцёла, дзе так аж вельмі патрабуецца гэтага добрага прыкладу, гэтых добрых маральных людскіх Божых каштоўнасцяў для збаўлення кожнай душы. Амен. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Умацаваныя Духам Святым узнясём праз Езуса Хрыста супольныя малітвы і просьбы да Бога Айца. Молімся за святы касцёл, каб ён даваў сучаснаму свету прыклад еднасці і любові. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі
яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Молімся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христус. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа яны чэрпалі з супольнага ўдзелу ў Эўхарыстыі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Молимся об жыццё вечное в Владарстве Небесным для святой памяти Часлава Матюкевича у святой имши Григоріянській. Тебе просим. Милосердный Боже, дякуем Тебе, что Ты нас выслуховываешь и неспынно одорваешь своей любовью. Праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру прынял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Усемогутный Боже, Ты все ахвяры старого заповету заменил одиной досконалой ахвярой. Прыми дары отданных Тебе слугов, як прынял дары справедливого Абеля, и освяти их, каб тое, что кожны з нас склав на хвалу Твою и величи, послужило усім на збавленне, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серце. Подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Девы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а узыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы.
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус. Вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця в хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Часлава Мацюкевіча і пра ўсіх, хто ў Твоей ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навучанные, осмеливаемся казать. Отче наш, Который есть у небе, святым будь имя Твое, приди во царство Твое, будь воля Твоя, и
Ciebie, Panie, zbaw nas od усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа, бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя. Слезы
Молимся. Просим Тебе, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, яки Ты узмацнил наисвятейшим сакраментом, и ученик он, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя у цнотах, праз Христа Пана нашего. Пане Езу, праз заступництва Марии, Маці Твоей, якая народила Тебе з любов'ю, а так само праз заступництва святого Юзафа, чоловіка доверу, який опікувався Тобою після народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится в небяспецы аборту. Прошу, дай его батькам любовь и отвагу, каб яны не забивали своего дитяти, а покинули ему жыццё, якое Ты сам гэтаму дитяти прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем 16-ю звычайную нядзелю ў бягучым літургічным годзе. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак каралевы апосталаў, аўторак Маці Божай Суадкупіцельніцы, серада Маці Божай Суцяшальніцы, чацвер Маці Божай Радзіцелькі, пятніца Маці Божай з Люрд, субота Маці Божай Ларытанскай, нядзеля, гадзіна 18-я, каралевы ўсіх святых. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 22 ліпеня свята святой Марыі Магдалены, 23 ліпеня свята святой Брыгіты, законніцы, апякункі Еўропы. У наступную нядзелю, 25 ліпеня, касцёл успамінае святого Крыштафа, апекуна вадзіцеляў, падарожнікаў і пілігрымаў. Яго імя з грэчаскага азначае той, які нёс Хрыста. У гэты дзень у нашым касцёле пасля кожнай святой імшы адбудзецца асвячэнне машын, усіх транспартных сродкаў, а таксама благаслаўлення вадзіцеляў, кіроўцаў. Запрашаем усіх. Таксама аб'ява аб дыяканскіх пасвячэннях у адпаведнасці з палажэннямі кананічнага права. Паведамляю, што семінарыст Максім Боланц, які паходзіць з нашай парафіі, з'яўляецца кандыдатам да дыяканскіх пасведчанняў, якія мае атрымаць 16 кастрычніка ў касцёле айцоў-палатынцаў у Алтажэве ў Польшчы. Калі хто-небудзь ведае пра існуючыя перашкоды для пасвячэння, абавязаны сумленна паведаміць аб гэтым ксяндзу пробашчу. Але таксама дзякуем усемагутнаму Богу за вялікі дар паклікання да святарства і давяраем яму нашага парафіяніна, клерыка Максіма. Сардэчна дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці нашай парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі, малітвай. Дзякуем за кветкі і захвочуем прыносіць кветкі, якімі будзем упрыгожваць алтары нашай святыні. Дзякую за супольную малітву падчас гэтай святой імшы. На сённяшні дзень адпачынку, таксама на тыдзень працы і абавязкаў прыміце з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокои Христа.
завсёды будет. Так ты, Господь, что скараю все народы, мясо Твое я перемогися. Ты, Господь мой, так было завсёды. Ты, Господь мой, завсёды будет. Так ты, Господь, что скараю все народы, мясо Твое я перемогися. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, Тебе своим життям служить и обещать Твою славу всему свету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, Тебе всем сердцем возвышать и обещать Твою славу всему свету. Ты, Господь мой, так было завсёды. Ты, Господь мой, завсёды будет так. Ты, Господь, что скараю все народы, мясо Твое я перемогися. Ты, Господь мой, так было завсёды. Ты, Господь мой, завсёды будет так. Ты, Господь, что скараю все народы, мясо Твое я перемогися. Тебе, мой Бог, хочу хвалить, Тебе своим життям служить и обещать Твою славу всему свету. Тебе, мой Бог, хочу спевать, Тебе всем сердцем возвышать и обещать Твою славу всему свету. Ти, Господь мой, так було завсёди. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.